Добры дзень, шаноўнае спадарства, добры дзень, шаноўныя сябры. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка і я, Вячаслаў Сіўчык. Будем размаўляць пра падзеі 18-24 лістапада. Я прапаную пяць наступных падзеяў. Першае. 24 лістапада, 28 гадоў лукашэнкаўскага антыканстытуцыйнага пераварота. 22 лістапада, 20 гадоў памаранчавай рэвалюцыі. 24 лістапада прэзідэнцкія выбары в Румыніі. 20 лістапада інфармацыя ў СМІ аб захопе ГБшнай банды Васіля Верамейчыка ў В'етнаме. І апошняя падзея: 22 лістапада, 5 гадоў беларускаму нацыянальнаму чыну, перапахаванні Кастуся Каліноўскага і яго паплечніка ў Вільні. 24 лістапада — вельмі трагічная дата найноўшай гісторыі Беларусі. Другі рэферэндум, незаконны рэферэндум Лукашэнкі, якім ён здзейсніў антыканстытуцыйны переворот. Практычна все сённяшнія беды і трагедыі беларускага народа, которые вы бачыце, закладзены якраз гэтай чорнай датай. І абсалютна нічога не дапамагае, што тады Ярмошыну злавілі на фальсіфікацыях, больш мільёна галасоў беларусаў былі просто вкінутыя, там все просто было, але ж ад этого абсолютно не лягчэй. Ад этого абсолютно не лягчэй, бо тая катастрофа, якая сёння ў Беларусі, закладалась вот гэтымі трымя незаконнымі рэферэндумамі Александра Лукашэнкі. Выніку был разогнаны Верховный Совет 13 склікання. Беларусы былі пазбаўлены права выбіраць уладу. Ніхто с апозіцыі не вызнаў лукашэнкаўскі рэферэндум. Захад таксама, але ж гэта не перашкодзіла все роўна Лукашэнку праводзіць свае выбарчыя фарсы, якія да гэтага часу хто-ніхто чамусьці называет выбарамі, хаця 24 лістапада 96 -го года беларускі народ был пазбаўлены права выбіраць уладу, і практычна гэтым рэферэндумам Лукашенко ввел прыгон в Беларусі. Практычна все грамадзяне Беларусі вымушаны былі жыць у гэтым лукашэнкаўском прыгоне, таму что одно з асноўных праў кожнага народа — это право выбирать уладу. У нас такое блізка няма. Яшчэ вельмі важны момант тое, што не было б ніякага Лукашенко уже ў лістападзе 96 -го года, калі бы его тады не ўратавала Москва. Для его ўратавання был московский десант, приехал кіраўнік Саўміна Виктор Черномырдин разам з спікерамі двух палатаў расійскага парламента, Строевым і Селезнёвым. І вось дзякуючы Москве Лукашенко утрымаў уладу і можа і цяпер праводзіць злачынства супраць беларускага народу. Может быть, еще цікава вам тое, што менавіта 24 лістапада 96 -го года впершыню яскрава праявілася здольнасць Павла Северинца да лідерства, таму што тая дэманстрацыя, якая адбывалася в этот дзень апазіцыі, практычна он ее ачоліў. Там была дэманстрацыя ад плошчы Незалежнасці да плошчы Перамогі і зноў-такі да плошчы Незалежнасці. Мы пратэставалі в адрозненне ад депутатаў Верховного Совета 13 склікання, якія дастаткова пасіўна глядзелі, як Лукашенко захоплівае ўладу. Тое, што здзейснена было лукашэнкаўскай бандай 24 лістапада 96 года, злачынства. Пра гэта злачынства беларусы не павінны забываць, хаця зараз вельмі цяжкая сітуацыя. Гэта звязана з тым, што апазіцыя ніколі не прызнавала вынікі антыканстытуцыйнага пераварота. Але ж цяпер апазіцыю таксама вырашылі знішчыць. Прыйшлі людзі, которые кажуць, што яны апазіцыі, але ж яны прызнаюць все злачынства Лукашэнкі до 2020 года, бо іх нарадзіла глыбокая інтэграцыя, якая праводзілася падчас апошняга выбарчага фарса, які адбываўся, яшчэ раз я нагадаю всем маім гледачам, в часы сусветнай пандэміі, падчас гібриднай атакі России на Беларусь. Такія же атакі былі заўсёды стагоддзямі. Зараз вот сплыла чамусьці в інтэрнэце маё кароткае інтэрв'ю, што адбылося 24 лістапада 96 года. Я казал гэта на плошчы Незалежнасці і казал менавіта. Пра спрадвечнага ворага беларускага народа Расею. Расея выйграла, бо Лукашэнка 28 гадоў таму назад застался пры ўладзе. Лукашэнка — гэта вайна, Расея — гэта вайна. Таму 24 лістапада — вельмі трагічная дата найноўшай гісторыі Беларусі. Свой да свайго па свае. Беларусы Варшавы, запрашаю вас 1 снежня ў нядзелю а 14 гадзіне да помніка Каперніка на традыцыйную акцыю беларусаў. Будзьма разам, прыходзьце. Свой да свайго па свае. 22 лістапада таксама вельмі важная дата не толькі для Украіны. Гэта 20годдзе Памаранчавай рэвалюцыі. Беларусы прымалі вельмі актыўны ўдзел в гэтай рэвалюцыі. Может, вам цікава, але ж тая вялікая група, якую я каардынаваў уже падчас Памаранчавай рэвалюцыі в Киеве, яна стваралася в камере на Акрэсціна, где мы знаходзіліся пасля таго, як нас незаконна туды закінулі за пратэсты супраць третьего незаконного референдума Александра Лукашэнкі. Васіль Парфянкоў, які загінуў в бою с расійскімі акупантамі на Донбасе в 22 годзе, якраз вызвалялся раней. Вот. И я попросил, каб ён паехаў в Киев да маіх пабрацімаў, каб даведацца, ці могуць яны дапамагчы, каб узнікла беларуская група. Так это все пачыналася. Мы прыязджалі в Киев с розных гарадоў. Група была вельмі вялікая, больш 80 чалавек накапілася на пляцы Кантрактовым, где стали намёты до 21 лістапада. Было цудоўнае надвор'е, бабіна лета. Сустракалі групы з розных гарадоў, і вот уже больш 80 чалавек до 21 лістапада прыехалі. І таму, калі было шэсце ад Кантрактовай да Майдана Незалежнасці, там атрымалася, што практычна амаль што калона беларусаў абразавалася, бо было каля 40 сцягоў. Да нас далучыліся і іншыя беларусы, которые приехали в Киев. Мы прыйшлі на Майдан, там нас попросили, каб мы яшчэ зрабілі некалькі колаў па самому Майдану, потому что людзей было не шмат вечарам 21 лістапада. І для того, каб падтрымаць кіян, вот, прасілі просто, каб мы са сцягамі прайшліся, каб людзі бачылі, што яны не самотныя, што іх падтрымліваюць. Чаму мы туды паехалі? Ну, пра гэта я казаў в інтэрв'ю таго часу, бо былі на Пятым канале, калі уже паставілі намёты і запрашалі людзей далучыцца, так я там казаў просто, што не до конца разумеюць в Украіне, што адбываецца. Яны думаюць, што праз Януковича да ўлады прыйдуць бандыты, а прыйдзе гэб'ё. Бо мы зналі, хто такі Александр Лукашенко, вельмі баяліся, што калі яны захопяць праз прэзідэнцкія выбары 4 года Украіну, то вот эта злачынная расійская імперская ідзея пра трыадзіны народ, яна будет вельмі жорстка ажыццяўляцца, бо хто такі Владимир Путин, мы таксама уже даўным-даўно цудоўна разумелі. Таму вось і масавы удзел беларусаў Памаранчавай рэвалюцыі. Всего праз нашу групу прайшло каля 200 чалавек. Бо мы калі ехалі, мы ж не думалі, што будуць такія працяглыя падзеі. Яны сапраўды былі вельмі сур'ёзнымі. І я хацеў бы толькі сказаць некалькі рэчаў, вельмі важных для ўсіх. Мы змагаліся в Украіне за Беларусь, таму мы там былі. Між іншым, актыўны ўдзел прымалі і сённяшнія палітвязні. Шмат хто сённяшніх палітвязняў был тады 20 гадоў тому назад на Майдане Незалежнасці. Мікола Статкевич был запрошаны штабам Ющенко и выступал с Майдана, падтрымліваў Памаранчавую рэвалюцыю. Павел Северинец таксама некалькі дзён провел, он меня заменил, это был 2 дні, калі я хотя бы змог полежать на кватэры, бо было вельмі холодно, минус 20 градусаў, намёты былі турыстычныя, у нас в нашай групе мінімум 7 чалавек запаленне лёгкіх атрымалі. Такія цяжкія былі умовы. На вялікі жаль, Павел, ён з'ехал в Менск, і так атрымалася, што паехаў да сваёй крымінальнай справы Міколы Статкевіча, бо іх тады аб'ядналі. В крымінальнай справе па нашых пратэстах супраць незаконного лукашэнкаўскага рэферэндума. І гэтая крымінальная справа была якраз раскручана лукашэнкаўскім рэжымам, потому что он побоялся Майдана. Але, як ни парадоксально, от Майдана выиграла не Беларусь, хотя в той момент, когда мы были в наметах на Хрещатику, где были белорусские наметы, то практычна абсалютная большасць беларусаў падтрымлівала Майдан. Мне распавядалі, што все таксісты ставілі только песні Акеана Эльзы, іншых гуртоў з Украіны. Все гэта посыпалася в той момант, калі Ющенко отправил в отставку Юлию Тимошенко. Привело до того, что адбылася контрреволюция антимайдановская праз президентские выборы 2010 года, калі стал Виктор Янукович. Але парадоксально, але ж от Майдана выиграл Александр Лукашенко. Выиграл и от першага Майдана, калі ён здольны был стварыць такі своеасаблівы офшор нафтапрадуктаў з Украіны, выкачваць з Украіны па некалькі мільярдаў даляраў в год спачатку толькі сабе, а пасля яшчэ пачаў дзеліцца з бюджэтам Расійскай Федэрацыі пасля 2010 года. Ну і найбольш ён выйграў ад наступнага Майдана, якім змагались уже з Януковичам, рэвалюцыі годнасці, таму што стал практычна не апошнім дыктатарам Европы, бо его пачаў засланяць Владимир Путин. На вялікі жаль, я лічу, што і прэзідэнцкія выбары 19 года в Украине — это чарговы контррэвалюцыйны переворот. І тыя падзеі, которые вы можете бачыць при страшной агрессии России ва Украины, абсолютно не выпадковыя. Абсолютно не выпадковае тое, што прапаганда украінскай улады так зрабіла так, што украінцы ненавидят беларусаў. Такім чынам адбельваецца расійскі імперыялізм, потому что сама гэта вайна, яна мае два чыннікі: абарону Украіны і глобальны чыннік супрацьстаяння розных ідэалогій, бо вы, калі ласка, не забывайцеся, што Владимир Путин, а это практычна расійскі Лукашенко, бо Беларусь была як палігон для гэбні. Так вот, Владимир Путин, его влада, она была практычна накачана Захадам праз спекулятыўныя кошты на нафту. І вот нават вот этой 3 гады страшной агрессии России во Украине все роўна привели до того, что тое дерьмо, якім ёсць Российская Федерация, тое дерьмо, которое з'яўлялася расійскае войска, здолелі зрабіць так, што гэта войска топчыцца па Украіне і далей захоплівае кіламетры за кіламетраў тэрыторыю Украіны. Натуральна, падчас Майдана мы пра гэта не ведалі. Для меня абсолютная абраза, что хотели якраз на гадавіну памаранчавай рэвалюцыі правесці гей-парад в Киеве, потому что 20 гадоў тому назад мы стояли за свободу, а не за нейкія меншасці. І гэта ёсць абраза не только меня асабіста, практычна всего Майдана. Я маю права пра гэта сказаць, таму што гэтай расійска-украінскай вайной практычна Майдан знішчылі. І, напрыклад, герой Майдана Мікола Каханіўскі ніколі бы не адмаўчаўся на інфармацыю аб тым, што в Киеве праводіцца гей-парад. Міколу забілі, але ж ягоныя словы былі і ёсць праўдзівыя. І я все-таки веру, што тыя мільёны людзей, якія выходзілі за свабоду Украіны, за свабоду еўрапейскай цывілізацыі 20 гадоў таму назад, это сапраўды той узор, по якому все-таки трэба ўратавацца всім еўрапейскім народам. Потому что я лічу, что Майдан боятся все. И всход, и захад, бо Майдан, в першую чаргу, гэта людзі. Вот 20 гадоў тому назад все могли бачыць, што Украіна еўрапейская краіна і што беларусы ёсць, бо нашыя сцягі і нашыя актывісты былі паўсюдна падчас памаранчавай рэвалюцыі. Мне таксама было вельмі так дзіўна, што уже пасля, мусіць, по просьбе лукашэнкаўскага режима, вы ж не забывайте, что КГБ и СБУ — это партнерские организации, ретушировали наши сцягі з тых гістарычных падзеяў, каб было іх паменш. Праўда, был один момант якраз на Кантрактовай плошчы, калі я сам дал загад, это было впершыню в маім жыцці, першы і апошні раз, каб беларусы прыбралі свае сцягі, бо калі пачыналася шэсце з Кантрактовай плошчы на Майдан Незалежнасці, то был один дзяржаўны сцяг Украіны, некалькі сцягоў ПАРы і 40 бел-чырвона-белых сцягоў. Это сапраўды нагадвала уже нейкую менскую акцыю. То мы пакінулі только один сцяг і паднялі уже сцягі, калі пачаўся рух калонаў. Між іншым, ГБЙО, которая натуральна змагалася з намі і в Киеве, яна яшчэ чым займалася на працягу гэтых некалькі месяцаў, пакуль мы былі в намётах на Крышчаціку, што ўвесь час яны спрабавалі скрасці сцягі, таму шмат сцягоў было пашыта в Киеве бел-чырвона-белых. Вось, але ж менавіта памаранчавай рэвалюцыі было закладзены той алгарытм, што кіяне і Украіна ведалі, што сапраўдны сцяг беларусаў бел-чырвона-белы сцяг. 21 лістапада — это День свободной годности, это уже другая революция, Евромайдан, героем якой з'яўляецца Михаил Жизневский, які был один з першых, кто был забіты с Небесной сотни. На вялікі жаль, забойцы Жизневского невядомы до гэтага часу. І на вялікі жаль, тыя людзі, которые рабілі і памаранчавую рэвалюцыю, і рэвалюцыю годнасці, якія змагаліся за свабоду і за Украіну, яны адзінае, што могуць отвоевать на фронте, бо кіруюць Украінай зусім іншыя людзі. Так атрымалася. Третья навіна будет вельмі кароткая, это президентские выборы в Румынии, они вельмі важные для Беларуси. Я не спецыяліст по Румыніі, але ж хацела падкрэсліць наступнае, што Румынія — это адзіная краіна суседзяў Украіны, з якой яшчэ не папсаваў Зеленскі адносіны. Вот гэтыя прэзідэнцкія выбары, магчыма, вельмі кепскія для Кіева, таму што іх выйграў і дастаткова анекдатычна, як кажуць, папулісцкі ультраправы кандыдат па прозвішчу Геаргеска ці Джаржэска, розныя СМІ по-рознаму нават даюць. Пісалі нават, што зараз над Прутам так высветляюць, за кого ж мы прагаласавалі. Ён абсолютно не системный кандидат, ён хваліў Пуціна неаднойчы. Он выступае катэгарычна супраць того, каб падтрымліваць Украіну падчас гэтай вайны. І гэтыя выбары чым важны для Беларусі? Нам, па-першае, любыя выбары ў нашым рэгіёне для беларусаў вельмі важны, бо мы нацыя, якая не мае права абіраць уладу уже 28 гадоў. Таму хаця б паглядзець, як у іншых людзей гэта адбываецца. Там што цікава вельмі было. Зноў абсолютно хлуслівыя оказались сацыялагічныя пытанні. Потому что я казаў еще на прыкладзе Беларусі, што давно сацыялогія, якая вельмі сур'ёзная наука, так, заменили на прапаганду. І это весь час вылазит практычна зараз на кожных выбарах. Так вот, по социологии мусілі в другі тур выйсці прэм'ер-міністр социал-демократ Чолаку, і его оппонентом мусіл быць прадстаўнік ультраправой партии Симеон. Нечакана экзит-пулы дают, что 25% атрымлівает премьер-министр, вот, а в другі тур он выходит с Еленой Ласкони, прадстаўніцай либеральной консервативной партии. Вот СМИ поверили социологами, дали, вот, кто будет супраць премьера змагацца в другім туры. Оказалось, что в Румынии першае месца на выбарах займаюць Джорджеску, які был четвертый, там, здаецца, по гэтых экзит-пулах. Вось. І там яшчэ якая сітуацыя: всего 19 мільёнаў выбаршчыкаў, з якіх 50% прагаласавала, і 800 тысяч грамадзян Румыніі, которые за мяжой Румыніі. Ну, тая ж трагедія, як у всех краінаў нашего рэгіёна, калі людзі вымушаны зарабляць далёка ад сваёй бацькаўшчыны. І там выйграе вот гэты ультраправы кандыдат, які, між іншым, казаў толькі пра праблемы Румыніі падчас предвыбарчай кампаніі. Ён выкарыстоўваў толькі соцсеткі практычна. Я ж казаў менавіта пра румынскія праблемы. Адна з румынскіх праблем — то, што украінскія барыгі нажываюцца за кошт селянаў Польшы, фермераў Польшы, Словакіі, Венгрыі, Румыніі, вось, выкарыстоўваючы транзіт зерна, так, праз гэтыя краіны. Пра гэта он таксама казаў пра іншыя праблемы, потому что карупцыя і гэтак далей. Вось, і людзі его падтрымалі, гэта назвалі такім палітычным землетрусам. І вот аказалася, што Прэм'ер-міністр, которого рэкламавалі як стабільного удзельніка другого тура, к раніцы уже панядзелка не выходзіць у другі тур, праігрываюць спадарыні Ласконі, которая таксама дастаткова недавно занялася палітыкай, яна журналістка і только с 20 года пачала займацца палітыкай. Так вот, проигрывает там 1600 голосов, может быть, зараз пасля гэтай лічбы крыху зменіцца. Вот такая ситуация, якая вельмі пагрозлівая для Киева. Адразу пашлі версіі, што магчыма, што Расія таксама гібриднымі метадамі дапамагла такім лічбам Цэнтральнай выбарчай камісіі Румыніі. Але ж я думаю, што тут просто расчараванне людзей тым, што робяць эліты во всем свеце. Бо гэта не только румынская сітуацыя, шмат вельмі апошніх выбараў, которые абсолютно нечаканна заканчиваются. Вельмі хацелось, каб это не было так трагічна, як у краіне, калі несістэмны Зеленскі прыйшоў да ўлады, і выніку вы бачыце, што з Украіны зрабілася. Які будзе другі тур, таксама не ведаю, бо там вельмі складаная схема выбараў улады. 1 снежня ў нядзелю будут выборы в парламент. Па всех сацыялагічных апытаннях першае месца займае сацыял-дэмакратія. Вот якраз прэм'ер, які не прайшоў другі тур прэзідэнцкіх выбор, это прадстаўнік сацыял-дэмакратаў. Вось, але ж я вельмі не здзіўлюся, што выйграюць іншыя, бо, яшчэ раз падкрэслю, у нас до такой ступені все змянілася, так растоптана свабода, што сацыялогія давно ператварылася таксама в прапаганду. І вельмі важны момант еще ж тое, што Румынія под ударам з Брюсселя наконт ЛГБТ+, потому что от них патрабуюць, каб яны внесли в свое заканадаўства аднастацёвыя шлюбы. Этому супраціўляюцца нават левыя. Вот, напрыклад, прэм'ер-міністр адмовіўся гэта выконваць, бо калі б ён это падтрымаў да выбараў, то думаю, што он бы наогул вельмі мала галасоў в Румыніі бы сабрал. Але ж мы ведаем, як это рабілася в Грэцыі, таксама праваслаўная краіна, людзей не сильно пыталі, бо, бачыце, свабоды і правы чалавека, которые былі раней, яны выкінуты. Замест этого прапануюць, каб рэкламаваліся меншасці сексуальныя, рэлігійныя, расавыя. Не знаю навошта, бо сітуацыя такая, што калі паглядзець на заходнееўрапейскія краіны, просто народы гэтых краінаў на нашых вачах вырашылі знікнуць. Не ведаю навошта. Спадзяюся, што все-таки румыны аберуць тую ўладу, якая трэба грамадзянам Румыніі, і вельмі спадзяюся, што і беларусы таксама будуць мець магчымасць выбіраць уладу. Наступная падзея катастрафічна трагічная, не павінна была быць. 13 лістапада во В'етнаме была справакавана, хутчэй за ўсё, гэбнёй нейкая бойка в баре. І уже 14 лістапада Василь Веремейчык, які ў 22 годзе воевал в полку Калиновского, апынуўся в американцы в турме КГБ. Насуперак всему праву, законам, бо это никого не цікавіць. І мы про это даведались только 20 лістапада, калі чарговая была прапагандовы фільм лукашэнскага тэлебачання, «Бесы» называўся, там показали карту, что на Беларусь нападают со всех боков: и с боку Литвы, и с боку Польши, и, натуральна, с боку Украины. И, может быть, это вот как раз карта ГБшная, яна тлумачыць, чаму был створаны полк Кастуся Каліновского, потому что, ну, шмат вельмі міфаў ходят. І чамусьці людзі думаюць, што той бардак, который бачаць все, он был выпадковы, абсолютно был не выпадковы. І хто такі боцман, кожны чалавек может даведацца, калі только он загугліць гэтую мянушку. Але ж вернемся да той катастрофы, якая адбылася з Васілём Веремейчыкам. Атрымалася, што падзельнікамі па незаконных дзеяннях супраць Васіля Веремейчыка былі і ўлады Украіны, які лічаць беларускіх грамадзянаў ізгоямі і персанальна Веремейчыку забаранілі въезд в Украіну. Кажуць, што по просьбе штаба Кастуся Каліновского, там хтосьці абвергае, но это не важно. На вялікі жаль, парушаюць Конституцию Украины, парушаюць міжнародныя пагадненні. На вялікі жаль, беларусы пра гэта маўчаць, бо звыкліся уже маўчаць пра свае правы. І садзельнікамі гэбні з'яўляюцца ўлады Літвы, якія абсалютна незаконна адмовілі палітычным прытулке Васілю Вермейчыку. Я солидарен. З Васілём Верамейчыкам. Я разумею, што его лёс сёння жахлівы. Бо мы еще в 20-м годзе казалі, што Беларусь вернули сталінскія часы, і што рабілі з нашымі людзьмі ГБшнікі, мы таксама памятаем. Нічога ГБё даведацца ад Васіля Верамейчыка не можа, потому что по вялікаму рахунку інфармацыі аб тым, што адбываецца ў краіну, не хапает. Вот. Але ж натуральна, што гэта сітуацыя зусім іншая, чым была там з Васкрасенскім, Пратасевічам, Калеснікавай. Вось. І я могу только выразить свою солидарность с семьей Василя Верамейчыка. Вот. Каб яны трымаліся, і вельмі хацелася, каб здараўся цуд, і каб все-таки насуперак нават логікі Василь Верамейчык был вызвалены з ГБшных вязніцы. Я ведаю, што ёсць прапановы, каб там ГУР включила его в спісы обмена. Таксама гэта вітаю. Но только хотел бы нагадать, что еще в далеком 22 годе два бойца полка Калиновского трапілі в полон. Вось. Их показали тады ж адразу расійскія оркі, і пасля гэтага мы наогул не ведаем, што з імі адбываецца і ці жывыя яны, ці не. Больш того, в сюжэце, які был по лукашэнкаўскаму тэлебачанні, был яшчэ один боец полка Кастуся Каліновского, гэта Максим Ралько. Таксама незразумела, ён з камеры даваў нейкае тлумачэнне, што там адбываецца ў краіне. Магчыма, сказалася сямейныя сувязі, бо, наколькі я інфармаваны, ягоны дзед был гэбістам, может быть, праз гэта его нейкім чынам выцягнулі в Беларусь. Вось. Але я вельмі удзячны, што такія людзі, як Василь Верамейчык, у беларускага народа ёсць. Лёс, конечно, жахлівы, што его привезли в лукашэнкаўскую вязніцу. Я вельмі удзячны беларускай дыаспоры Вільні, якая адразу правяла акцыю в падтрымку Васіля Верамейчыка, бо улады Літвы, яны таксама саўдзельніцы ГБшного лукашэнкаўскага режима по вот этому выкрадзенню Васіля Верамейчыка в В'етнаме. Больш того, весь час лукашэнкаўскі бандытызм і лубянкаўскі бандытызм, а я вельмі сумняваюсь, што без Лубянкі такую аферу можна было правесці, подводят под какие-то юрыдычныя рэчы, нейкай экстрадыцыі. Ніякай экстрадыцыі не было, потому что экстрадыцыя, она прописывает пэўныя працэдуры. Не бывает так, что человека в баре 13 лістапада захапілі, а 14 лістапада ён уже в Менску. Это просто взяли и здзейснілі злачынства. І, на вялікі жаль, саўдзельнікамі злачынства з'яўляюцца дэмакратычныя ўлады Літвы і Украіны. Я вельмі хацеў бы, каб беларусы прачнуліся, перестали верить в некие мифы, что их кто-то будет дзесьці калісьці вызваляць, перестали рассказывать казкі, што яны дзесьці змагаюцца за Беларусь в той час, калі ідзе антибеларуская прапаганда і калі трэба элітам пэўных краінаў Лукашенко, а не Беларусь. А хотя бы задумаліся, бо гэты трагічны лёс Васіля Верамейчыка, ён паказвае, да чаго давялі нашу беларускую нацыю. Хопіць хлусні. Свабоду Васілю Верамейчыку. Яшчэ раз выказваю свой пратэст супраць антибеларускіх дзеянняў урадаў Украіны і Літвы, в тым ліку і па справе Васіля Верамейчыка. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, падтрымайце, калі ласка, YouTube канал Вячаслава Сіўчыка. Вельмі прашу, каб вы каментавалі, вельмі прашу, каб вы пашыралі інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Задавайце пытанні і, калі ёсць магчымасць, это вельмі важна, дапамагайце фінансава. Як дапамагчы? Па першаму каментару под гэтым відэа. Свой да свайго па свае. Ну і 22 лістапада вельмі такая светлая рэч ёсць, як не дзіўна, бо 5 гадоў сапраўды цуду. Гэта адбылося в Вільні, в братняй нам Літве, бо 5 гадоў тому назад, 22 лістапада 19 года, адбывалася перапахаванне Кастуся Каліновского і Зігмунта Сераковского і іншых паўстанцаў Кастуся Каліновского. І удзельнічалі на ўрадным узроўні ўлады нашего региона, і Літвы, і Польшчы, была представлена Украина и Латвия. Нават была невялікая дэлегацыя от лукашэнкаўскай банды, приезжал вице-премьер. Вось, але ж самае галоўнае, што там адбылося, што весь свет мог пабачыць, што Кастусь Каліноўскі недарэмна цвёрдым крокам пайшоў на сваю віленскую Галгофу на пляцы Лукішак за беларускі народ, што беларускі народ жыў. Таму што паўсюль 22 лістапада 19 года былі беларусы, былі бел-чырвона-белыя сцягі. Таму вот этой казкі, што мы уже ніякія, это просто казкі. Так, беларускі народ паняволены, але ж ён яшчэ жывы. І гэта было бачна на вуліцах Вільні. І в наш цяжкі час, калі ласка, не забывайце, што на той момант практычна на ўрадным узроўні была дэлегацыя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, што ад Беларусі выступаў і Тадэуш Кандрасевіч, кіраўнік рыма-католікаў, што все бачылі і дэлегацыю Беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, і Беларускай грэка-каталіцкай царквы. І самае галоўнае, што все наши суседзі бачылі тысячы бел-чырвона-белых сцягоў і тысячы беларусаў, якія прыехалі ушанаваць памяць самого великого нашего героя Кастуся Каліноўскага. Могла адбыцца трагедія. На вялікі жаль, гэбня вельмі добра працуе, і практычна вся апазіцыя патрабавала, каб Каліноўскага пахавалі в Беларусі. Толькі рух салідарнасці «Разам» адзіныя, хто былі катэгарычна супраць гэтага. Уяўляеце, какая была б трагедія, калі б дамагліся, каб Каліноўскага хавалі сёння в Беларусі. Бо Каліноўскі вораг для лукашэнкаўскай банды, і не выпадкова той же Бабарыка выкарыстал першую же сваю прэс-канферэнцыю для того, каб змагацца з Кастусём Каліноўскім. Бо банда ёсць банда, а Каліноўскі ёсць наш нацыянальны герой. І я хотел бы выкарыстаць магчымасць, што я яшчэ магу гаварыць, просто падзякаваць яшчэ Александра Смаленчука, прафесара Алеся Смаленчука, таму што тое, што не было здзейснена злачынства супраць беларускага народа і не был вывезены на расправу уже Кастусь Каліноўскі, в гэтым вельмі вялікая заслуга гэтага прафесійнага гісторыка. І он занял вельмі сур'ёзную дзяржаўніцкую пазіцыю ў гэтым пытанні і таксама ішоў практычна насуперак всім, бо не знаю чаму, але ж амаль што все аўтарытэты для беларускага грамадства вырашылі патрабаваць пахавання Кастуся Каліноўскага в Беларусі. Мы поверили ГБшнику Макею и Захаду, который абсолютно дарма сцвярджал в той час, что Лукашенко есть гарант незалежнасці. Таму вялікі дзякуй, спадар Алесь Смаленчук, і вялікі дзякуй кожнаму, кто 19, кто 22 лістапада 2019 года был в Вильне. Бо вы все показали, что Беларусь жила, жыве и будзе жыць. Жыве Беларусь!